У 15-й год панавання Цезара Тыберія, калі Понтій Пілат быў намеснікам Юдэі, а Ірад быў тэтрархам Галілеі, Філіп, брат ягоны, тэтрархам Ітурэі і Траханіцкай зямлі, а Лізанія тэтрархам Абілены, пры першасвятарах Анне і Каяфе было скіравана Слова Божае да Яна, сына Захарыі, у пустыні. Ён прайшоў усе ваколіцы Ярдана, абвяшчаючы хрост пакаяння дзеля адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе слоў прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча ў пустыні: «Падрыхтуйце дарогу Пану, простымі рабіце сцежкі яму. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, а ланцугі гор даліною. І ўбачыць кожнае цела Божае збаўленне». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, як памятаеце, у мінулую нядзелю літургія слова запрашала нас да таго, каб адкласці ўсе свае клопаты. Запрашала нас да таго, каб вось звярнуць увагу на тое, што галоўнае, на прыход Хрыста, на таго, на збаўцу, які прыходзіць. І вось мы чулі ў чытаннях, у Евангелі, што вось астаўце ўсё. Вось запрашэнне гэта: астаўце ўсе клопаты, выбірайце тое, што самае галоўнае. Як бы запрашаючы для нас да таго, што звярнуць увагу ў сваім жыцці. Што важна ў маім жыцці. І вось калі рыхтаваўся я да сённяшняй гаміліі, то прачытаў малітву, якую мы разам з вами, якой я маліўся ад імя усіх нас перад першым чытаннем, малітва, якая завецца калекта. І гучыць яна так: «Усімагутны і міласэрны Божа, учыні, каб зямныя клопаты не перашкаджалі нашаму імкненню ісці насустрач Твайму Сыну». Вось паглядзіце, у мінулую нядзелю мы разам з вами чулі, дзе Христос нас запрашае: адкладзіце ўсіх клопаты, звярніце увагу на тое, што самае важнае. А вось паглядзіце, што сёння, у другую нядзелю Адвенту, мы вось у гэтай малітве народу, не толькі маёй, святара, але я малюся ад усіх нас. Мы просім Хрыста, ведаючы сваё жыццё, што ўсемагутны міласэрны Божа, Ты учыні, каб клопаты нам не перашкаджалі, бо самі мы слабыя. Вось такое пытанне хачу вам задаць. Скажыце, калі ласка, можа, падыміце руку, хто з вас вось на гэты Адвент рабіў нейкае пастанаўленне, вырашаў нешта вось змяніць, на што звярнуць увагу ў сваім жыцці, штосьці можа дадаць нейкую малітву, ці хадзіць на рараты, ці яшчэ нешта. Вось хто рабіў пастанаўленне на гэты Адвент? Вось отец Віталій там у канцы кажуць, што таксама рабіў. А вось маё пытанне: прайшоў тыдзень, а скажыце, удалося хоць штосьці? Каму удалося рука ўверх? Вось тое, што мы пастанавілі. Неяк так слабавата. Камусьці удалося. І вось таксама гледзячы на сваё жыццё, вось таксама бачучы гэта, магу шчыра сказаць, клопаты вообще перашкаджаюць усё. Вось і хочаш, і плануеш, а вось гэтыя клопаты недзе заўсёды табе гэтага перашкаджаюць. Так можна сказаць, клопаты. Вось. І паглядзіце, што вось гэтая сённяшняя малітва, гэта як мудрасць касцёла, вось мудрасць літургіі, якая кажа: Божа, Ты учыні, нам не выходзіць. Вось мы чулі разам з вами на пачатку Евангелія, што слова было скіраванае да Яна. І што вось таксама ў гэтым Адвенце мы хочам, каб гэтае слово было скіраванае да нас.
каб яго пачуць. Але вось праз гэтыя клопаты тое, што кажаць Христос у прыпавесці, што вось зерне, якое ўкінутае ў зямлю, але праз церне не можа прарасці, да? Таму што церне заглушаюць. І штосьці падобнага, вось нашы клопаты падобныя да гэтага церня, што вось праз гэта вельмі цяжка пачуць, вельмі цяжка нешта выканаць, таму што гэтага шмат. І вось мы просім Бога, ты гэта зрабі, ты аддалей, бо самі мы слабыя. І вось паглядзіце сёння на тое, што ў Евангеліі мы разам з вамі чуем, што слова было скіравана да Яна Хрысціцеля, якое таксама на пачатку Евангелія ў тэксце арыгінальным грэцкім яно гучыць так, што яно выканалася ў Яне. Вось там было, як мы чыталі разам з вамі, у 15-й год панавання Тыберія, Цэзара і так далей, і так далей, і так далей. І вось у гэтым моманце это слово выканалася. Выканалася яно ў Яне Хрысціцелю. Это ў тым чалавеку, які сапраўды меў у сваім жыцці месца, вось прастору, час для Бога. Да, вось паглядзіце. І першы таксама важны момант, які вось я задаў сабе пытанне, калі вось пачаў чытаць гэты першыя гэтыя сказы сённяшняга Евангелія, так чаму вось евангеліст пералічвае гэтых вось тэтрархаў, Цэзара, навошта? Вельмі цікава такая повесць, якую я таксама пачуў, адказ на гэта. Паглядзіце, што у тыя часы жыло і шло так, як заўсёды. Час бяжыць. Тэтрархам быў такі, да, вось. Понцій Пілат панаваў у Юдэі. Першасвятарамі былі Анна і Кайфаш. Што гэта значыць? Праз гэта евангеліст кажа, што слова выканалася вось проста ў звычайным жыцці, што Бог аб'явіўся ў звычайным жыцці, і што, нягледзячы на неважна, хто цяпер прэзідэнт, неважна, хто выконвае ўладу ў розных, слова выконваецца ў шэрым штодзённым жыцці, простым, што яно дзейнічае. Вось паказваючы гэта ў простых момантах нашага жыцця, што яно выконваецца ў любові, што не трэба чакаць нешта вялікага, што яно вельмі часта выконваецца вось у такіх простых справах, у шэрым нашым штодзённым жыцці, якое бяжыць хутка. І вось якое слово? Слово, якое сёння чуе Ян, якое вось пра тое, што чуем мы, з кнігі прарока Ісаі, які кажуць, што вось падрыхтуйце дарогу Пана, раўняйце сцежкі яму. Вось кожная даліна ўзвысіцца і так далей. Божае збаўленне ўбачыць кожнае цела. І гэта запрашэнне таксама для нас. Гэтае слово сёння скіравана для нас. Вось як зерне. Ведаеце, што цікава вось на тэму того, што сёння пачуў Ян, да, вось габрэі не прывязвалі ўвагі да таго, што вось было сказано Яну, што Ян абвяшчаў. Чаму? Таму што гэтае слово, якое мы разам з вамі пачулі, якое ўжывае Ян, гэта слово, якое паслаў Бог праз прарока Ісаю народу Ізраіля, калі яны былі ў няволі бабілонскай, калі яны былі ў няволі і марылі толькі аб адным, каб вось вярнуцца ў сваю зямлю. І вось Бог пасылае прарока Ісаі з гэтымі словамі, з такім словам надзеі, што вы вярнецеся ў сваю зямлю, што прыйдзе да вас вашая магутнасць. Але ведаеце, і калі вось габрэі вярнуліся сапраўды ў сваю зямлю, яны лічылі, што гэтае слово ўжо выканалася. Але што цікава, што і вось калі казаў гэта Ян, яны ўжо не прыдавалі гэтаму увагі, але сапраўды гэтае слово выканалася ў Яне. Што Ян прыйшоў, каб абвясціць. Вось сапраўды, што прыходзіць не тое, што вы вярнуліся ў сваю зямлю важна, а што праз 550 гадоў прыйдзе той, хто сапраўды вас збавіць,
хто сапраўды вас вызваліць ад усялякай няволі. Не, вось яны чакалі 70 гадоў былі ў няволі. І вось гэта спомнілася слова, яны сталі вызвалены. А аказваецца, трэба было пачакаць яшчэ 550 гадоў, каб гэтае слово спомнілася. Паглядзіце таксама, што цікава, у Бога не такі час, як у нас. За адным заўсёды хочацца хутчэй, каб яно выканалася, спомнілася. А гэты момант наступіў для іх і для нас таксама праз 550 гадоў. І гэтае слово сёння таксама скіравана да нас. Паглядзіце таксама такі вельмі цікавы момант, што сапраўды габрэі былі шчаслівыя ад таго, што яны вярнуліся ў сваю зямлю тады. Але сапраўднае шчасце пазналі не ўсе, але тыя, якія пазналі шчасце ў тым, што была адбудавана святыня, которая была зруйнавана раней, і яны ўдзельнічалі ў літургіі, што яны аддалі пашану Богу, што гэта Ён справіў. І гэта было для іх сапраўды такім сапраўдным шчасцем. Але каб гэта адбылося, трэба вось змены мышлення. Тое, што кажуць Ян, навяртайцеся, змяняйцеся. Тое, што мы разам з вами чуем у папяльцовую сераду і таксама сёння. Рыхтуйце дарогу Пану, змяняйце вашыя думкі. Не ў напрамку клопатаў, но напрамку ў Хрыста, які ёсць вырашэннем, які сапраўднае шчасце. І сапраўды гэта вельмі цяжка, але да гэтага запрошаны, каб вось знайсці сапраўднае шчасце, змяняй мышленне, вось ідзі ў напрамку Бога. І ведаеце, вось гледзячы на сябе, вось на мае пастановы гэтага адвенту, таксама вось з майго досведа, такі, які ёсць. Вельмі часта мне, я думаю, што, можа хтосьці з вас можа гэта пацвердзіць, здаецца, што вось праблемы у тым, што маі планы не рэалізоўваюцца, да, вось што я тое, што я хачу, планую, прагну, не збываецца, што гэта не ўва мне, а што прычына, вось тое, што мы пачулі, у Ірадзе, у Філіпе, у Понції Пілаце, якімсьці іншым, але не ўва мне. Што вось тое, што я не хацеў бы, планаваў, прагнуў для Бога зрабіць, што прычына не ўва мне. Што вось той мне перашкодзіў у гэтым, гэты зрабіў тое, і вось гэта мне перашкаджае. Але вось Бог прыходзіць да нас са словам, што не, што прычына ў табе. І праблема ў табе. Змяні напрамак свайго мышлення. Што яна ўнутры. Не акалічнасці, ніякі кантэкст, а ты, вось прычына гэтага. І сапраўды мне гэта вельмі так прамовіла да сэрца, што вось мае пастановы, да, можа не заўсёды недасканалыя, і можа Бог праз гэта таксама хоча паказаць, што не ў гэтым сэнс. Але вось што шмат чаго я павінен прыняць рашэнне, змяніць мышленне ў напрамку да Бога, а не што хтосьці іншы вінаваты ў гэтым. Каб слова прарасло, як гэтае зерне, то вось, каб, можна сказаць, расчысціць церне нашага жыцця, тое, што перашкаджае мне ў гэтым. Клопаты яны нашы былі, ёсць і будуць. І таму мы ў малітве просім: Божа, Ты зрабі, Ты ўчыні, каб я меў гэтую магчымасць. Сваімі сіламі я наўрад ці. Але вось, каб стаць перад Богом у такой праўдзе, прасіць Яго: Божа, сапраўды, Ты выканаўца гэтага. Каб вось гэты адвент не быў яшчэ адным адвентам, які ўжо быў на працягу майго жыцця. У кагосьці 50 гадоў, у кагосьці 40, 30, 10. Каб ён быў іншы. Каб вось сапраўды я ў гэтым адвенце мог сказаць, што я іду на сустрэчу з Хрыстом. Я прагну, каб з ім сустрэцца. Амен.